Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Весяліся, Ерузалем, збярыцеся ўсе, хто любіць яго, радуйцеся вы, хто быў засмучаны, цешцеся і чэрпайце з крыніцы вашага суцяшэння. Сёння колер у мяне, як тут, как вот дзяўчынкі любяць такі носіць, розавы. Гэта не таму, што я, можа, папутаў і бросіў у стиралку два розныя колеры і выйшаў не такі адзін розавы. Не, 2 разы ў год ксёндз пераадзяецца, так трошкі смешна. Але, як ведаем, у Адвэнце гэта нядзеля называецца Гаўдэта, а в Вялікім посце Лятарэ. Але з чаго та радасць мае пранікаць? Ці з таго, што мы ўжо за палову поста? Ну не да канца, гэта так разумець трэба было бы. Бо гэтая наша радасць павінна быць яшчэ раз, што нам Касцёл яшчэ раз дае, каб мы яшчэ раз узірнуліся на сваё жыццё, на свае пастановы, чым мы іх вытрымалі. Дзеці вырабілі якія пастановы? Можа, цукерак не есці, а можа, бацькоў слухаць, усё выконваць, што яны казалі. Які яшчэ не рабілі, яшчэ можаце, бо яшчэ ў гэтым радасць праяўляецца, апошні звонок. А можа, тэлефоны адлажыць на сторону і, можа, менш гаджэтаў, а больш кніжак чытаць. Гэта ўжо залежыць ад вас, але ці гэты час, які мы дзесьці адбіраем ад сябе, ад сваіх асабістых гульняў, мы маем прысвяціць на якоесьці добро, на якоесьці добро. Памятаем, што у нашай парафіі яшчэ трываюць тыя скарбоначкі, мы яшчэ там скарбоначкі эти собираем, але ў нядзелю вербную, ўжо сёння гавару, бо мяне хто не будзе, у вербную нядзелю прыносім гэтыя шкатулачкі, каб злажыць іх туды, каб пры алтары. Добра, дзеці? Кроме того, яшчэ трэба будзе прынесці вербачку, конкурс вербачак будзе, зрабіць сваімі рукамі, не там, как купіць яе, не бацькі, але вы сваімі рукамі прыйдзе, паможаце бацькам, так. І будзем рабіць такі конкурс вербавых штогод, уже теперь вам объявляю. І в этом проявляется радость, что мы в какой-то способ імкнемся до Бога. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Змілуйся над намі, Пане, бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, сваю міласэрнасць і дай нам сваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты праз Свайго Сына спрадвечныя словы яднаеш з сабою род чалавечы. Дай, просім, каб са шчырай адданасцю і жывою вераю люд хрысціянскі ішоў насустрач велікодным святам. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Першае чытанне. Намашчэнне Давіда каралём. Чытанне першай кнігі Самуэля. У тыя дні Пан сказаў Самуэлю: «Напоўні рог свой алеем і ідзі. Я пасылаю цябе да Есея з Віфлеема, бо я знайшоў сабе караля між сынамі ягонымі». Калі яны ўвайшлі, ён убачыў Эліяба і сказаў: «Сапраўды перад Панам гэта памазанік ягоны». І сказаў Пан Самуэлю: «Не зважай ні на аблічча яго, ні на ягоны высокі рост, бо я адкінуў яго, я не гляджу, як глядзяць людзі, бо чалавек бачыць тое, што навідавоку, а Пан заглядае ў сэрца». Нарэшце Есей прывёў да Самуэля. сваіх семярых сыноў, і сказаў Самуэль Есею: «Пан нікога з іх не выбраў». І сказаў Самуэль Есею: «Ці гэта ўсе твае сыны?» Той адказаў: «Застаўся яшчэ малодшы. Ён пасвіць авечак». І сказаў Самуэль Есею: «Пашлі, каб прывялі яго, бо не сядзем за стол, пакуль не прыйдзе». Тады Есей паслаў па Давіда, і прывялі яго. Ён быў руды, меў прыгожыя вочы і прывабны выгляд. І сказаў Пан: «Устань і намасці яго, бо гэта ён». Тады Самуэль прынёс рог з алеем і намасціў яго між братоў ягоных. І дух Пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах. Да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю ажыўляе. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ён кіруе мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду даліны смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жэзл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў. Намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць Твая будуць са мною ўсе дні жыцця майго. І пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесянаў. Браты, калісьці вы былі цемраю, а цяпер вы святло ў Пану. Паступайце, як дзеці святла, бо плод святла ёсць ва ўсялякай дабрыні, справядлівасці і праўдзе. Імкніцеся да таго, што даспадобы Богу, не бярыце ўдзел у бяспелых справах цемры, а лепш выкрывайце іх, бо пра тое, што яны робяць патаемна, нават сорамна сказаць. А ўсё, што выкрываецца праз святло, становіцца яўным, бо ўсё, што становіцца яўным, ёсць святло. Таму сказана: «Прачніся, як спіш, уваскрэсні з мёртвых, і Хрыстос асветліць цябе». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. Я святло свету, кажа Пан. Хто пойдзе са мною, будзе мець святло жыцця. Хвала Табе, Слова. Святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Пане. У той час, праходзячы, Езус убачыў чалавека, сляпога ад нараджэння. І вучні спыталіся ў яго, кажучы: «Рабі, хто зграшыў, ён ці бацькі ягоныя, што ён нарадзіўся сляпым?» Езус адказаў: «Ні ён не зграшыў, ні бацькі ягоныя, але сталася гэта дзеля таго, каб праз яго выявіліся справы Божыя. Пакуль дзень, нам трэба рабіць справы таго, што паслаў мяне. Надыходзіць ноч, калі ніхто не можа рабіць. Пакуль я на свеце, я святло свету». Сказаўшы гэта, ён плюнуў на зямлю, зрабіў са слюны гразь і памазаў граззю вочы сляпому і сказаў яму: «Ідзі, абмыйся ў купальні Сілаам», што перакладваецца «пасланы». Той пашоў, абмыўся і прыйшоў відуючым. А суседзі і тыя, хто бачыў яго раней жабракам, казалі: «Ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў?» Аднак казалі: «Гэта ён», а іншыя: «Падобны да яго». Ён сам сказаў: «Гэта я». Тады пыталіся ў яго: «Як жа адкрыліся твае вочы?» Той адказаў: «Чалавек, якога завуць Езус, зрабіў гразь, памазаў мае вочы і сказаў мне: „Ідзі ў Сілаам і абмыйся“. Я пайшоў, абмыўся і стаўся бачыць». І сказалі яму: «Дзе ён?» Ён адказаў: «Не ведаю». І павялі яго, таго, што яшчэ быў сляпым, а ўжо бачыць, да фарысеяў. У той дзень, калі Езус зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. А фарысеі зноў пыталіся ў яго, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: «Гразь паклаў мне на вочы, я абмыўся і бачу». Тады некаторыя з фарысеяў казалі: «Не ад Бога гэты чалавек, бо ён не захоўвае шабату». Іншыя казалі: «Як жа можа грэшны чалавек чыніць такія цуды?» І падзяліліся яны. Зноў жа кажучы сляпому: «А ты што скажаш пра яго? Бо ён адкрыў табе вочы». Той адказаў: «Гэта прарок». Аднак юдэі не паверылі, што ён быў сляпы і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, які стаў відуючым. Яны спыталіся ў іх, кажучы: «Гэта ваш сын, пра якога кажаце, што нарадзіўся сляпым? Як жа ён цяпер бачыць?» Бацькі ягоныя адказалі: «Мы ведаем, што гэта наш сын і што ён нарадзіўся сляпым, але якім чынам ён цяпер бачыць, не ведаем, і хто адкрыў яму вочы, не ведаем. Спытайцеся ў яго самога, ён дарослы, сам пра сябе скажа». Так адказалі бацькі ягоныя, таму што баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся адлучыць ад сінагогі таго, хто вызнае Езуса як Месію. Таму вось бацькі і сказалі ягоныя: «Ён дарослы, спытайцеся ў яго самога». Тады другі раз паклікалі чалавека, які быў сляпы, і казалі яму: «Аддай хвалу Богу, мы ведаем, што той чалавек грэшнік». Ён адказаў ім: «Ці грэшнік ён, не ведаю. Адно ведаю, што я быў сляпым, а цяпер бачу». Зноў сказалі яму: «Што зрабіў ён з табою? Як адкрыў табе вочы?» Ён адказаў ім: «Я ўжо казаў вам, а вы не слухалі мяне. Навошта зноў хочаце пачуць? Хіба і вы хочаце стаць ягонымі вучнямі?» Яны зняважалі яго і сказалі: «Ты ягоны вучань, а мы вучні Майсея. Мы ведаем, што Майсей размаўляў з Богам, а вось той, адкуль, мы не ведаем». І адказаў ім гэты чалавек: «Менавіта гэта і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён, а ён адкрыў мне вочы. Мы ведаем, што Бог не слухае грэшнікаў, а таго, хто пабожны і выконвае волю ягоную, таго, хто слухае. Ад веку не было чутна, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Калі ж ён быў ад Бога, калі ён не быў ад Бога, нічога не змог бы зрабіць». Сказалі яму ў адказ: «У грахах ты ўвесь нарадзіўся, і ты яшчэ нас вучыш?» І выгналі яго прэч. Езус пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў: «Ці верыш ты ў Сына Чалавечага?» Той адказаў: «А хто ён, Пане, каб я паверыў у яго?» Езус сказаў яму: «Ты ўжо бачыў яго, гэта той, што гаворыць з табой». Ён жа сказаў: «Веру, Пане», і пакланіўся яму. І сказаў Езус: «На суд прыйшоў я ў гэты свет, каб невідаючыя бачылі і відушчыя сталі сляпымі». Пачулі гэта некаторыя з фарысеяў, якія былі з ім, і пыталіся ў яго: «Няўжо і мы сляпыя?» Езус адказаў ім: «Калі б вы былі сляпыя, не мелі бы граху, але цяпер кажаце: „Бачым“, і застаецца грэх ваш». Гэта слова Пана. Слава Табе, Хрысце. Чуваць, дзеці, у Слове Божым, не? Што мы ўжо прыбліжаемся да святаў Велікодных. Бо тыдзень таму назад чытанне было доўгае Евангелле. А ў гэты тыдзень та зусім. Хтось ужо з вас скажа, можа, у пятым тыдні зусім не прыйду. Так будзе касцёл раскручвацца з гэтымі чытаннямі Божымі. А мы ж там усё слухаем, слухаем, а што там зразумець? Пра што тут така гаворка ідзе? Памятаеце, тыдзень таму назад гаварылі пра кувшын і пра жанчыну самаранку, якая, як убачыла Хрыста, уцякла, і кувшын яшчэ астаўся. Чый кувшын хто оставіў? У нас, можа, хто хоча забраць, не? Не ваш, то добра. Не хочацца забраць, то добра, што оставили тое, што старое, што дрэннае, але хочацца наблізіцца да таго, што харошае. Сёння мы бачым яшчэ адзін цікавую гісторыю, сітуацыю, справу, якая адбылася з Езусам Хрыстом. Езус Хрыстос сёння аздараўляе чалавека, які не бачыў, быў сляпы ад нараджэння. Калі будзем чытаць Евангелію паводле Мацвея, прачытаем пра Бартымея, які сядзеў у брамы, але ён быў сляпым чалавекам. Але было напісана, што ён раней бачыў, але аслёп. І калі ён пачуў, што Езус Хрыстос, той Бартымей, ідзе, пачаў крычаць: «Езусе Хрыстусе, сыну Давіда, улітуйся нада мною». Помніце гэта? І ўсе, хто ішоў перад Езусам Хрыстом: «Ціша, замоўкні, замоўкні». А ён яшчэ мацней крычаў. Чаму ён так крычаў? Бо ён калісьці бачыў і ведае, як навакольны свет выглядае, і хацеў бы яго яшчэ сузіраць. Таму шукаў розных спосабаў. А ў сённяшняй Евангеліі гэты чалавек не просіць, каб яго вылечыць. Не. Ён никогда не бачыў. Пастаянна быў сляпы. Да навошта, што яго там не інтарэсавала, што ў свеце есть. Можа, быў перакананы, што в этом свеце няма нічога, што, можа, усе так людзі бачаць, як бачаць, нічога не бачаць іначай. Так можна было сказаць. Але гэта так не адбываецца. Не адбываецца. Паглядзіце, што Езус Хрыстос таксама, як тыдзень таму назад, сам прыйшоў да самаранкі, і сёння таксама сам прыходзіць да гэтага сляпога чалавека, каб даць яму, каб ён мог убачыць, каб мог заўважыць. А што ўбачыць? Не вачыма цела, але вачыма душы, вачыма душы. І што робіць Езус Хрыстос на пачатку? Езус Хрыстос робіць тое вельмі страшнае, тое, што некультуральна рабіць. Плюе. Это, можа, у нас так только в Беларуси, такой культуры не мали, когда поедешь в Европу, никто там не плюе на землю, так как у нас где кто харкнул там где-то плюнул и пошел далее. Нет, такого нема за границей. Калі хто там, можа, заўважыў, а нават страшно там плюнуть, больше табе увагу звернуць. Вельмі добра, так павінна быць, я лічу. Это культура. А Езус Хрыстос плюе, вы представьте, кто у капліцы как бы плюнул, сейчас еще схаркнул, потом принес бы песка, вымешал гразь, и гэтай гразью памазаў бы вочы. Навошта гэтыя вочы мазаць гэтай гразью? Навошта мазаць вочы гразью? Пытанне першае, якое тут такое. Можна сказаць, што адзін такі святар калісьці сказаў, што спавядаў, таксама прыходзілі да яго і сляпыя людзі, і пэўнага разу ён так быў на такой размове, гэта размова была вельмі доўгая, аж так сидзеў, сидзеў, аж ты думаю, а все равно гэты чалавек не бачыў, расцянуўся так, раз расцянуўся, потом яшчэ раз расцянуўся, потом яшчэ раз расцянуўся, за пятым разам гэты чалавек сляпы гаворыць: «Ксёндз, а я так контурам вока трошкі бачу», гаворыць адразу. Пры наступных сляпых не прыходзіць пытаць, сидзеў уже слепа. Глядзеў роўна, хто яго ведае, з кім там, хто і як. Ну і так, таму, можа, гэты чалавек, можа, якім-то контурам бачыў. Та навошта Езус Хрыстос накладвае было? Каб ён зусім не бачыў. Чаму? Бо ён бачыў тое, што яго аддаляла ад Пана Бога, адрывала. Ён бачыў грэх у другом чалавеку. Таму Езус Хрыстос накладвае гэтае балота. І ёсць сённяшняе Евангелие, каб мы не бачылі гэтага граху у другом чалавеку, не звярталі, не вучыліся. І таму Езус Хрыстос сказаў пад канец: «Бачыце, вы яшчэ бачыце. Чаму? Бо застаецеся у граху вашым, бачыце яшчэ». А азначае празрэць, адкінуць грэх. Адкінуць грэх, бо ён асляпляе. Чылі не заўважаць в этом свеце. Чалавек, калі нараджаецца, нараджаецца толькі як выключна добро. Ён створаны для добра. А зла мы вучымся ў гэтым свеце, мы яго спасцігаем нашым позіркам. І мы, таму што спасцігаем, мы яго вучымся ў такі спосаб. І гэта і ёсць таксама сэнс як бы трошкі сённяшняй Евангеліі, хоць яна павінна тлумачыцца пад другім ключом. Але гэта можа, як Пан Бог дазволіць, за 3 годы, я ўжо распачаў раздумку над ім, каб іх гэтыя чытанні, бо гэта год А, такі асаблівы, гэтыя чытанні ўжываюцца для прыгатавання катэхуменату, czyli для тых людзей, которые хочуць прыступіць да хросту ў дарослым возрасте. Яны як бы тлумачаць гэтыя чытанні учора, сёння і заўтра, і наступны ще тиждень, прабачце, ласка. Яны будуць гаварыць толькі выключна пра гэта. В гэтым напрамку направлены, каб мы змянялі наше жыццё, каб мы імкнуліся да Бога. І таму сённяшняе Евангелие нам гаворыць, каб мы стараліся убачыць тое, што вельмі дрэнна. І першая рэч, якая тут адбываецца, гэта апосталы, якія што робяць? Пытаюць у Езуса: «Пане, хто грэх зрабіў, чы ён, чы бацькі ягоныя, што не бачаць?» Бо калісьці было такое разуменне. Калісьці было такое разуменне. Не ва ўсёй частцы, так, там, дзе Езус Хрыстос, а в некаторых частках людзі так разумелі: хто грэшны, той хворы, той хварэе. І таму задаюць такое пытанне: хто зграшыў? І нават яшчэ дальше, ці ён сам зграшыў, як ён мог сам зграшыць? Але яны гаварылі, што ён зграшыў яшчэ ва ўлоне мацеры сваёй. Так і не разумелі. А Езус Хрыстос гаворыць: «Не, гэтая справа, гэта не грэх». Вельмі часта і мы так гаворым, як дзесьці камусьці штосьці дрэнна робім: «А так яму і трэба, Бог яго за гэта пакараў». Альбо так мне яго, а таму што я зрабіў такія памылкі. І мы так альбо самі сябе асуджаем, а Бог чалавека не карае. Бог не адміністратор якісьці, суддзя жорсткі, як мы себе представляем, што адразу мы зрабілі грэх, адразу дастаў бича і нам рубануў. Ну не так это не бываецца. Это ўсё трошкі іначай глядзіцца. І паглядзім, што гэты чалавек ёсць, які сляпы. І Пан Езус гаворыць: не, гэтая хвароба ягоная, каб праявілася яшчэ больш ласка Божая. І чытанне, можа, у нас ёсць якіясьці цяжкасці, якіясьці праблемы, і мы ўжо не можам дачакацца, каб яны нас змяніліся, а яны нас не змяняюцца. Паглядзім, што Барталамеуш ішоў і крычаў, чылі маліўся: «Божа, выслухай, за мною». Гэты чалавек не крычыць. Чаму? Таму што ён жа не верыць, што ёсць лекарство, якое яго вызваліць. І можа, хтосьці ўжо з вас моліцца 5 гадоў, 10, 20. І Бог не выслухоўвае, уже падумаў: «А ўжо навошта гэтага Бога маліцца? Няхай лепей не буду маліцца ў гэтай справе, няхай моляцца другія, няхай Бог выслухае іх, бо ім там больш патрэбны гэтыя справы, якія. А я уже так дзесьці адкінулі, уже дзесьці не верым, што можна змяніць». Так гэты чалавек. Але яго для Бога няма рэчаў немагчымых. Яго заўважае Бог. Ягоныя цяжкасці, ягоныя праблемы. І прыходзіць да яго сам Езус Хрыстос, каб даць яму гэтае аздараўленне. І з гэтым наложаным балотам, са сліною, гэты чалавек адправіў яго, каб пашоў абмыцца в купелі Сілаам. Вы думаете, что это было так близко, как отсюда до дверей? Комментаторы говорят, что это треба было пройти 3/4 города. Представьте, 3/4 Минского города пройти оттуда. У нас часами, как мы идем, кто-то на нас озирается, там мы тоже на себе озираемся. Ну, может, что-то не так, может, мы поправляемся, может, прическа не так, может, здесь я надел что-то не то, может, лучше, может, тут турбуемся. А это человек с болотом на очах. Еще по мне шел бы, не знал, куда идти. А куда прийти? Да купели. А иди просто. А просто ты куда? Ничего не бачу. А просто ты куда? Ну просто перед тебе иди. И так и шел этот человек. Ну, хоть так адбываецца. Гэты чалавек ідзе, але што его туда праводзіць? Пакора, пакора. Пакора, толькі чалавек пакорны можа прыняць Божую ласку, якая можа нас перамяніць. Толькі чалавек пакорны. І таксама ў самаранкі тыдзень таму назад яна ж баялася людзей. Але в этой пакоры, чаму яна праявілася? Бо Езус Хрыстос, браты і сёстры, так як сказаў пра самаранку, пра гэтых мужоў, пра яе жыццё, таксама Езус Хрыстос знаў пра гэтага чалавека. Як ён стаў перад ім, ведаеце. Представьте себе, я стану перад Езусам Хрыстом, Езус Хрыстос адразу нічога не скрыў. Ён усё ведае, тотально ўсё. Усё мог бы расказаць мне. Мы часамі баімся, представьте себе, я маю брата і дзве сястры, там, например, кто-нибудь з вас паехаў, там, дзесь сустрэў, я ведаўся, што гэта мой брат, альбо мае сёстры, і начали бы размаўляць, а якія там быў у дзяцінстве, а якія там грашкі я рабіў, а як я там паступаў, а якія справы там былі цікавыя. І мы так даведаліся, потом, как бы, пасля этой такой размовы, вельмі обширной, вярнуліся сюда: «Ксёндз, а мы познали твоих родных, и про цябе мы шмат даведаліся». Я подумал: «Ого-го», адразу такая мысль, што цікава пра мяне, ці добрае, ці дрэннае, запытаць, не запытаць, і запытаеш, што яшчэ скажуць, вы, можа, самі не ўпэўненыя, ці гэта добрае, ці гэта дрэннае, не, лепей не пытаць, лепей прамаўчаць, окей, добра. І мы так обсуждаем. А Езус Хрыстос усё ведае. Усё дакладна ведае, калі мы перад Ім станем. Гэта так звана, калі мы ідзем да испаведзі, да сакраменту паяднання. Бог усё пра нас ведае, але Ён хоча, каб мы расказалі. Каб мы расказалі. Хто сказаў: «Навошта я буду спавядацца, як Бог усё ведае?» Ну да, Ён ведае ўсё, але ці я ведаю тое, што Ён ведае? Напэўна, не. Напэўна. Бо таму і мы молімся, таму і ўзываем Духа Святога, калі прыгатаўліваемся да сакраменту пакаяння, маю надзею, што вы гэта робіце. Каб Дух Святы падказаў мне, што я маю, на што звярнуць увагу. Мы, можа, самі прыйдзем да споведзі, а ніякога граху не маю, што я маю. Не маю што спавядацца. Але добра, гэта другая тэма. Мы аддаляемся. Мы сёння з'яўляемся яшчэ пры сляпым чалавеку. Але ён жа адбыўся цуд, паглядзіце. Пашоў, абмыўся, і цуд, які адбыўся, што гэты чалавек пачаў бачыць. Але яшчэ большы цуд адбыўся, што ўсе остальные перасталі бачыць. Паглядзіце, яму вочы адкрыліся, усім закрыліся. Ёсць тут така, суседзі, якія сядзяць, размаўляюць і разважаюць. А гэта чалавек, наш сусед, не наш сусед, не наш сусед, падобны да яго. Але хто падобны да яго? Ён бачыць, ён не бачыць, бачыць, не бачыць. Хто тут такі? І пасварыліся, пакруціліся. Фарысеі, не, гэты, той, хто ўчыніў гэты цуд, гэта не ад Бога, бо ў шабат нельзя рабіць цуда. А другі гаворыць: Не, хто? Не ад Бога. Справы такія ніхто не робіць, толькі сам Бог можа зрабіць такія справы. І фарысеі раскалоліся. Бацькі прыйшлі, запыталі, гэта ваш, ну, нібы наш сын, а ён не наш. І хай сам пра сябе раскажа, чый ён сын, ці ён бачыў, ці ён не бачыў, што здарылася. І бацькі пакруціліся. Усе аслеплі, паглядзіце. Які то знак для нас? Бо калі мы вяртаемся да Бога, і калі мы прыходзім, гаворым, што сапраўды мы верым, мы начинаем молиться, мы начинаем спавядацца, мы начинаем прыходзіць да касцёла, мы начинаем змяняць сваё жыццё, так гэта ўсім не падабаецца, усе начинаюць слепнуць. Слепнуць. Бо чаму ты мяняешся? Ты, можа, лепей вярніся да гэтага, чым быў. Не звяртай на тое увагу. Як адзін знаёмы расказваў, што пэўнага разу запісаўся, каб у Люрд на пілігрымку паехаць. Люрд, маці Божа. І расказаў сваім знаёмым, ну, там трошкі такі жук быў, трошкі там час ад часу выпіваў. І расказаў сваім знаёмым, знаёмы даведаліся: «А едзь сабе на гэту пілігрымку, там навернешся сюда, зменіш жыццё, зробіш, наменіш парадкі ў доме, пабудуеш дом, з жаной памірышся, а мы да цябе калісьці, калі ты ўжо зробіш то ўсё, прыйдзем, каб выпіць віна». Паслухаў, паслухаў, жыццё змяніў, пашоў тую самую гадзіну, яшчэ выпіў за этой пілігрымкі. «Не хочу змяняць жыцця, не хочу навяртацца, мне маё хорошее». Представляете себе, а тут гэты чалавек ідзе. Ён бы сказаў: «Пане Езу, дай мне спакой з гэтай красой. Куда я туда пойду, праз этот полгорода тянуться большую частку? Никуда не пойду, не... оставьте меня». А ён, однако, ідзе. Пакорна ідзе, каб прыняць тое, што патрэбнае нам. Просім затым, браты і сёстры, каб і мы ў нашым жыцці былі падобнымі да гэтага сляпога. Чаму? Каб мы празрэлі, каб мы началі бачыць. Не вачамі цела, а вачамі духа, да чаго нас паклікаў Бог. І для гэтага мы тут прыгатаўліваемся падчас гэтага Вялікага посту. Па-другое, каб мы былі паслядоўнікамі Езуса Хрыста. Czyli не выракаліся, як гэты чалавек. Ён ні аднаго дрэннага слова, але. Калі яго пазнаў, то яго трымаўся. Па-трэцяе, каб у нашым жыцці заўжды спадарожнічала нам ласка, каб мы, можа, звярталі менш увагу на тое, што дрэннае, але больш глядзелі на тое дабро, якое ёсць пасярод мяне, якое мяне акружае. Амэн. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які выводзіць нас з цемры граху і адорвае сваім святлом, узнясем з вераю супольныя малітвы і просьбы. За святы Касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, Стварыцеля, Пана ўсяго стварэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За спаведнікоў, каб яны з любоўю настаўлялі грэшнікаў і вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў хросту ў Вялікую суботу зрабіла наша хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты сам вылечваеш нашы слабасці і паказваеш шлях да сапраўднага шчасця. Учыні, просім, каб мы заўсёды былі верныя Табе. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Так палюбіў свет Бог, што даў Сына адзінароднага, каб кожны, Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, мы з радасцю прыносім Табе дары на ахвяру, якая нас аздараўляе. Пакорна Цябе просім, дапамажы нам з глыбокай верай і належнай пашанай скласці яе за збаўленне ўсяго свету. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто верыць у Яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Праз сакрамант святога хросту Ён вызваляе нас з цемры граху, каб былі мы дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях, гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўзварушэнне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, Праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божы, які адпускае грахі свету, змілуйся над намі. Баранак Божы, які адпускае грахі свету, змілуйся над намі. Баранак Божы, які адпускае грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. З няволі прыйдзеш, благаславенства становяцца праз. Адважна скакаю ў гэты свет, на вольнасці шлях я пазнаў, памятны трэба заўжды. Трэба да жыцця, жыцця злата, май вызваленне, Божая любоў асвяціла свет. Гэтай любоўю прагну дзяліцца сваё жыццё. Я у сэрцы яго адкрываць, хачу любоўю у свеце быць, хачу любоўю лишь измениться, мое мгновение, Иисуса мы, Твои слова Ён аздараўляе мае раны, Езус воскрес, надзея мая. Калі ты хочаш ісці за мной, выразнайся самога сябе, вазьмі свой крыж, ідзі за мной. Калі ты хочаш быць каралём, не хадзі за мной. Дазволю шлях шырокай дарогі вядзе нас многа людзей. Люди ідуць вузкі шлях цеснай дарогі вядзе да жыцця, і не ўсе знаходзяць яе. Не любі Хрыста без крыжа, не любі крыж без Хрыста. Калі хочаш спасці дарогу сваю, калі любіш жыць, ідзі за мной. Не любі Хрыста без крыжа, не любі крыж без Хрыста. Калі хочаш спасці дарогу сваю, калі любіш мяне, ідзі за мной. Молімся. Божа, Ты асвятляеш кожнага чалавека, які на гэты свет прыходзіць. Асвятлі нашыя душы ззяннем Тваёй ласкі, каб думкі нашыя былі згодныя з Тваёй воляй, каб мы шчырым сэрцам Цябе любілі. Праз Хрыста Пана нашага. Аб'явы 19 сакавіка, ў чацвер, урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Святыя імшы адбудуцца двойчы, у 15 і ў 19. З раніцы ў 8 няма, чылі ў 15 і ў 19. У гэты дзень усе вернікі маюць абавязак удзельнічаць у святой імшы і паўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Кожны дзень трывае навенна перад успамненнем святога Юзафа. Таксама 19 сакавіка гэта дзень іменінаў арцыбіскупа Юзафа Станеўскага, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага, памятаем пра яго ў малітвах. У нашай парафіі трываюць адведзіны, запісвацца можна ў закрыстыі. Кожную пятніцу Вялікага посту сардэчна запрашаем на святую імшу ў 19, а пасля на набажэнства крыжовага шляху, якое праводзяць суполкі. У бліжэйшую пятніцу суполка абароны жыцця, таксама тая, якая моліцца за душы ў чысту церпячыя. 27 моладзь, 3 красавіка мужчыны. У ноч з 21 на 22 сакавіка у Мінскім катэдральным касцёле Найсвяцейшай імя Марыі пройдзе чуванне моладзі на тэму «Я іду да Айца». Распачынаецца чуванне рэгістрацыяй удзельнікаў 21:30, святая імша на распачацце ў 22:30. Запрашаю моладзь, каб з'явіцца ў катедры. Звяртаемся з вялікай просьбай запісваць хворых, каб таксама яны поўна і годна маглі перажыць велікодныя святы. Таксама просім вас не адкладваць споведзі на апошнюю хвіліну. Таксама 27 сакавіка, у пятніцу, пасля крыжовага шляху мы будзем гасціць рух Факаляры. Што гэта за рух, яны распавядуць пра сябе. Можа, калі нам Пан Бог паблагаславіць, у нашым парафіі таксама паўстане такая суполка сустрэчаў, размовы і правесці час добра і па-божаму. Сённяшняя трэцяя нядзеля месяца інвестыцыйныя складзеныя ахвяры цалкам прадназначаюцца на будову, за якія шчыра дзякую. Кожная святая нядзелю ў 10:30 спяваем песні жальбы. Як штогод, заахвочваю да чыннага ўдзелу ў прыгатаванні вербачак на вербную нядзелю. Ахвяры ўсе будуць прадназначаныя на будову. Так як я ўжо сказаў ва ўступе, таксама ў вербную нядзелю адбудзецца конкурс для дзяцей вербачак. Заахвочваю дзеці, каб вы таксама самі пры дапамозе, можа, таксама бацькоў падрыхтавалі сабе якуюсьці вербачку, з якой вы прыйдзеце сюда ў святыню. Кожны дзень нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце. Таксама на дошцы аб'яваў, як і на адной, так і на другой, з'явіліся QR-коды да нашых старонак, альбо, напрыклад, да Ютуба старонкі, Інстаграмы, ВКонтакте і Фейсбука. Калі хто не знае, як туды вайсці, можна навесці тэлефон, і яно аўтаматычна накіруе. Дзякую за ахвяраванне на будову супольную, індывідуальную малітву, спеў, аправу літургічную. Пажарнікі яшчэ раз предупреждаюць, каб вы памяталі пра пажарную бяспеку, каб сябе добра паводзілі, а таксама я прыпамінаю, што ў нас тут така, калі што, чатыры огнетушителя ёсць, каб можна было тушыць полымя Божай любові, калі ён загарэцца ў сэрцы свайго. Двое дзвярэй, калі што, ўцякаць, калі ўжо як нас Пан Бог будзе даганяць. І пожарные, и нормальные, праз якія золоты выходзілі. Так, примерно это так все выглядит. Як всегда, нічога не змянілася, інфармацыя такая вам тут такая прысутная ёсць. Калі што, то, вядома, звоніць по телефону, альбо там сзади кнопка вызова пожарников ёсць таксама. Памолімся за кожнага з нас, аддаючы пад апеку Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Езу, дай сілы вядзі, дай за мяне. Езу, дай сілы вядзі, дай за мяне. Памагнуся я у яго крыніцы. Амэн. Амэн. Езу, дай сілы вядзі, дай за мяне. Езу, дай сілы вядзі, дай за мяне. Памагнуся у яго крыніцы. Няхай будзе пахвалёны Свяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса.